Добры вечар, шаноўнае спадарства. Сёння другі дзень Пасхі. Усіх каталікоў віншую. Рад вас бачыць на эфіры сёння Дыспара Лайф. І, як заўсёды, ў гэтай праграме мы размаўляем з беларусамі, якія апынуліся у вымушанай, хаця не абавязкова ў вымушанай, апынуліся ў эміграцыі. Вось як яны тут сябе знайшлі, як яны сябе тут даглядаюць, як яны тут жывуць, дзе працуюць. Адзінае, што зараз я так вырашыў, што, паколькі палітыка усім абрыдла, рабіць проста упор, людзям цікава больш тое, як жывуць людзі. Бо ад гэтых інтрыг чумачэщих галава ідзе кругам. І сёння, дарагія сябры, я запрасіл Андрэя Новікава. Ён былы палітвязень. Вось ён ужо был на эфіры у мяне дзесьці з паўгады таму. Вось мы там абмяркоўвалі палітычнае меркаванне. Я спасылку кінул у апісанні да гэтага відоса. Вось напішыце, калі ласка, як мяне чутно. Бачыце, я сёння у наушніках, всё раблю, як вам падабаецца. Вось спадзяюся, што сёння гук будзе без траблаў і чутно мяне добра. Звук есть, это хорошо. Добрый, недобрый гук. Приветствую. Про Андрей. Владимир, звук есть. Хорошо. Ну, тогда я запрашаю ў студыю спадара Андрэя. Здоров. Ну, скажи что-нибудь. Нас, нас глядзіць. Вітаю ўсіх. Шаноўнае спадарства, вітаю ўсіх. Выбачайце за мой беларускі, таму калі збівацца буду на расійскую, то мне яшчэ цяжкавата. Ну, не так цяжкавата, але не практыкуем у паўсядневным жыцці беларускую мову, таму што вывучаецца сям'ёй польская, а я, а я, а я, а я на працы. І граматыку вучыць няма калі. Окей. Ну што, тады, Андрей, давай адкінем всё гэту палітычную шалупень. Может быть, яна там прилетит нам по ходу размовы, таму што, ну, без палітыкі ж жыць нельга. Просто па-чалавечы з тобой паразмаўляем, як на падкастах, на радыё, типа, адкуль ты, што, колькі ў Польшы жывеш, як сюды трапіў, вось так памалу пойдзем. Ой, знаете, хоч не хоч, а да палітыкі вяртацца прыйдзецца, таму што першы раз я попаў у Польшу ў 21 годзе. Это пасля першай дэпартацыі мяне. Як хто ведае, это было, адбылося ў лістападзе до 20-го года. Атрымалі з чэрвеня 20-го года пасля затрымання да лістапада і выкінулі. Далі кален пад зад. У летнім вопратке, без грошай, з паспартам у зубах і з кешарам, які там пажыткі з СІЗА на Валадарцы можна было забраць. Вот і всё. Я тады дамыкаўся, жадаў, ажадаў дапамогі ад офіса, таму што, ну, я не ведаў, сапраўды візу як атрымаць ці яшчэ што, як з'ехаць. Таму што сям'я засталася ў Беларусі, а я пацяряўся каля граніцы і нет да нет заязджаў нелегальна зрабіць там пытанні павырашаць сямейныя. Вось. Мяне абяцанкамі карміла Мароз Марія, Красульна і так далее. Спачатку транзітную візу з Латвію адмова. Потым 2-4 тыдні сказалі: "Щас у Літве ўсё зробім". І опять адмова. У Літву ажно нават далі адрес, номер телефона для кантакту, калі прыеду там, ну і всё такое. Вот. Потом А опять адмова. Слухай, ты гэта распавядаў у мінулым фільме. Давай Не, паразмаўляем не, вось это не ра не это рас не, так это принципова, разумееш, Сергей? Таму што потым, пасля адмовы на Літве, як аказалі, што ну ніяк, там нічого не робіцца і всё остальное. Вось. І мы цяпер зробім у Польшу. І я, мабыць, наверно, месяц чакаў адказу, ужо студзень, ой, снежань, студзень, люты, і ніякага адказу няма. Тады я звязаўся, ну, камунікаваў са сваімі сябрамі па училищу военному. І два хлопец старэйшы за мяне працаваў у Варшаве. Вот. У размове з ім ён выслухаў і сказаў: "Давай я да шэфа падыйду, зробім табе вызаў і умову аб працы". Ну, я так адказаў, што ну ці магчыма так. І ўсё. А на другі дзень ён сказаў, што фірма дала добро. На трэці дзень з коллег-дальнобойщиков наши тут белорусы ехали на родиму домой. Привезли мне умову аб працы, передали яе недзе на граніцы з Беларусю па накірунку Полацка. Вось, і ўсё. Я паехаў, ляснуў эту ў амбасадзе ў Маскве эту умову аб працы на стол, объяснил ситуацию всю, и мне дали визу на 180 дней рабочую. И я уже у сакавіку был у Польше. И сразу приехал и сел до такого ж хлопца-украинца на стажировку. Ну, и мне там сама процедура працы просто, ну, надо было зразумець. А што наконт кіравання тэхнікі і ўсё астатняе, то, ну, нічого нового. Я это всё умел, валодаў, потому что это было ў маім жыцці раней. То бок у тебя Вось. былі катэгорыі, ну, на цяжо ну, на грузавікі, да? Я ж 15 год ехал з Беларусі яшчэ пры Советском Союзе, при коммунистах, в 87 годзе. И военное училище военное, автомобильное скончыў. Там открыл категории на тот момент Б, С, Е і Д. Нават адучыліся, а таму што стажу не было, досведу працы, нам забаранілі Д здаваць, але потым уже пасля і Д катэгорыю. Вось. І таму у меня это всё было на руках. Там же курс это водителя профессионала скончыў. Неделю там дапамаглі опять же на фирме і украінцы, і тут 95, а тады яшчэ папяровы. Вось, зрабілі. І я каля нядзелі адстажыраваўся. Вот. І потым у мяне было праблемы ў сям'і з дзецямі. Вот. Як таковой дапамогі ні ад офіса, ні ад всяких там стрыжакоў. Да я і не звяртаўся ўжо, таму што, будучы праездам праз Вільню, я всё зразумеў. Да яшчэ і на моманце падгатоўкі да з'езду всё зразумела было і па паводзінах. Вось. І я не звяртаўся. І мне надо было прыехаць. Я адпрасіўся на фірме, там всё зразумелі, сказалі, сколько надо часу. Я говорю: "Ну, максимум тыдзень". І ўсё, я паехаў, але мяне ў апошні дзень ужо все праблемы вырашаны былі. І ў апошні момант мяне ў 21 годзе, 13 красавіка затрымалі. Вот маё другое затрыманне, где там вспомнили 20 год, справу Тихановского и плюс довесили нелегальное пересечение мяжы. Але мяжы на той момант, когда заезжал, не было. И всё. Ну, это вось тое, за што ты адседзеў тэрмін, так? Два, Так, два, так, так. два Два з гады. паловай. Да, да, 2,5 гады. Вось. І потым, когда меня другі раз дэпартавалі к канцу срока, па сканчэнню срока, вось, мяне дэпартавалі на накірунак на Бранск, яшчэ з адным хлопцам. Я опять папытаўся Мяжы з граніцы, і дзе ў гэтай самой шкло здымаў. Вось, і опять рабіў візы, прасіў дапамогі з візамі. Ну, адказ быў зразумелы для ўсіх. Вот, не пустить нас посолом там, все остальное. Потому что жонка моя самастойна гэта рабіць не могла, потому что на руках дзіцё. Вось, і таму візавы вопрос я, візавае пытанне я вырашаў сам. Опять были контакты с амбасадой польской, непосредственно с амбассадором. Осталась электронная почта, я спісаўся. Опять растлумачваў, што і як, яны трохі здзіўленыя былі. Вось, і я зрабіў візы. Вот, сабе. Ну, гуманітарныя візы атрымалі 21D. І з'ехаў я у феврале, студзені, ой, у лютым. Выбачайце, У шаноўныя лютым, у лютым 20. У лютым 23 года, так. Слухай, а Я ты можаш адразу патлумачыць, О. а навошта ты вяртаўся ў Беларусь, калі ты ведаў, што ў цябе за плечамі ёсць, так скажем, грахі пратэсныя? А як вырашыць пытанне, которое без мяне ніхто не вырашыць? Я патлумачу трохі. Со мной жыла жонка ад першага шлюбу, ну, папярэдняга шлюбу. Вось, і там з асабістымі развіцця дзіця. Вот, і таму толькі я з ёй стаўся. Вось. Счет визу. Меня вывести. Вот, можно Так, так, я тебя теряю, тебя плохо чутно. Параллельно с отриманням візи в Польщу, я ще ведусь візу отримати у Фінляндії. Ну, не була, а польська. Там як родного, там и поляки, и украинцы сказали: "Мы про тебя всё ведали". Мне, ну, тогда я ж поехал на неделю. Семейные эти самые проблемы вырашыць, но. Ну, ось. И чё, я сел на "Вольво", которое стояло под плотом, которое на продажу было. 8 ці 6 года. Ну, сколько я там, полдня я отмывал от бруду, от сміття, там всё такое. Переставляли колеса назад, добрые ставили, там, что на продажу там разные. Ну, я в этой теме досведчаны, таму механіка там, што патрэбна было зрабіць па машыне, зрабілі без праблем. І я амаль па паўгады жыў у машыне. Ездзіў Польша, немцы, Нямеччына, Гамбург, Брэмерхафен. Слухай, а Вот, жонка, яшчэ а, ж- а, а, жо- а, а з жонка з дзіцём тут былі ў Польшы ці яшчэ не? Яшчэ там, так? Не. Колькі ты зарабляў грошаў на Не, у месяц? Беларусі. Я табе не скажу. Вон за месяц где-то под тысяч 8-9. Это вот на немцы. Выходило так. Ну, два Когда косаря евро, добрые гэта, круги ну, были. нармалёвыя грошы. Ну так. Ну так. Это мне вельмі і вельмі помогло, потому что я праз мяжу ехал с двумя заплечниками, в которым у адным были мои там трусы, носки, нейкая вопратка, вот, якую жонка там перевозила, привезла с Беларуси там на Россию, пакуль збіраўся. А ў другім постельная бялізна. Спать. И что ж? Как зовут? Слухай, Андрей, у тебя пропадает гук, очень, очень сильно пропадает гук у тебя. Можа, перападключыся, потому что тебя то добра чуваць, то не чуваць. Вообще там просто плывет. А інтэрнэт у тебя добры? Так, нормально. Слухай, і ты сколькі ты жил у грузавіке? То есть ты всё, ну, увесь час жил у машыне, так? Колькі там, 3 месяца, 4? 300, 2, 3. 4 красавик, правильно, червень, липень. 6 месяцев. Воды. Паўгады? И что? У... Жнівень. У жніўні, да. 1 жніўня, 2 жніўня прыехала сям'я. Я скончыў працу, забраў. Я купіў, вот, як табе там машину продавали. Ну, я такую патрыманую взял под задницу, потому что на нечем надо было ехать. И я семью встретил в Варшаве. Все. З этого моменту были у двоих, ой, у троих. Я, жонка и дочка, и все пытанні вырашалі разам. То бишь искали место, где жить, остановиться. Я, як калі вялікія выхадныя уикенды былі, калі з'язджалі на базу, это ўжо у ліпені, можа, у чэрвені, дакладна не помню. Я ездзіў по Польше, проехался, в Варшаву заезжал, как раз у шелтер. Там надо было день переночевать. Ну, думал, остановлюсь там у землячки Анны Федоронок. Ну, да нет, як у этих, Пушкин дом, блин. Сиротки постояли под воротами, поехали далей. Ось. Быў у Жэшуве, Жэрардове, Сахачеве. Ну, склалася так, што паехалі да Гданьска, да Трымяста, Гданьск, Сопот, Гдыня. Беларусы ёсць знаёмыя і застанавіліся. Слухай, ну а колькі каштуе ў гэтым там Трумясце ваша кватэра? За сколькі вы здымаеце? Ой. Першую здымалі за, сейчас скажу, 2700 было заявлено, а потым з Ну да, 2700 это до холеры. Это двухпакаёўка? Двухпакаёўка недалеко от Гданьска под Трумяста. Ну, блин, дофига. Не, Андрей, зноўку цябе не чуваць. Зноўку всё плыве ў цябе. Я нават не ведаю. Не. Ну вот люди таксама пишуць, что дорого. Ну да, 2700, там еще медиа там. Или это с медиа? Да, да, да. Не, ну все в куче с медиа по 3200. Блин, это ж, ну да, $700, да, это дофига. Дофига. И то есть, а твоя супруга працуе? Працавала? Працуе зараз? То бок ты сам працуеш, так? А яна з дачкой. Ну да. Да, дочка в школе ходит, в садок, и она занимается языком, и так падрабляе, як там це бывае, по знаёмству. Яна у меня медсестра з досведам вялікім. Ось. Курсы массажистов, медицинский массаж и всё такое. Але займаецца гэтай самай падтрымкай, ну, людзей пасля аперацыі, старикоў, якім догляд патрабуецца. І так вот, где украинцы, где поляки, сейчас вот польку бабку глядзець и всё такое. Ну, такая часовая праца. Ад Но не не выпадку да не выпадку. не в клинике, да? Это в частном порядке, так? Не. Потому что, Сергей, пытанне ў тым, што мы уже третий год в подвешенном в этом самом стане таким. Легализации нема. Понимаешь, мы в 23-м году годзе звярнуліся па міжнародную ахову, когда семья приехала. Вось, і ў 25-м атрымалі адмову. З аргументацыяй той, што ні ў Беларусі, ні ў Расіі нечага бояться. Там что что Зноў нічога не чутно. Якая была аргументацыя? Права человека в Беларуси и в России очень добрые. Ничего нет. Что типа безопасно и что ты можешь ехать домой? Ну так Да. слухай, так ты ж был афіцыйна прызнаны палітзняволеным. Я крышачку не разумею. Я это не разумею. Ну что? Посмотрим, есть хорошо. Я вышел. Вышел. Там еще. Решай. Блин, не, сл- не, с- не, не слышно тебя, сябра, не слышно тебя. У меня слышно очень хорошо. Вот сейчас слышно, да. Вот, тебе пишут, Андрей, тебе не чуваць. Видишь, я тебе кажу, просто. Вижу, вижу. У меня параллельно идет чат. Что зрабіць? Так, а может, наушник сними, не? Я боюсь, будет это самое. Дать этот. И теперь слышно? Ну, пакуль што не чую нічога. Так лепей? Вот так, да. Так вот, Так кажу, лучше? незразумела, як ты был прызнаны палітвязнем і, ну, сказаць табе, што няма ніякай пагрозы ў Беларусі, ў Расеі, ну, такое сабе. Гэта, ведаеш, як здзёк. Мне дело в том, что заказ въезда, запрет на въезд в Белоруссию. Ну. Ну, я разумею, але я не ничего не могу ответить на это. Так, ну окей, а зараз у тебя які заробак? Вось зараз ты ездзіш на грузавіке, на фуре или просто на грузовике? Не, Просто фура, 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 на тир. фуре. По Европе, по Фура, Польше? тир, да. Не-не-не, Европе. Сейчас. Сергей, я тебя не слышу в трансляции. Ты должен быть, нет? Ну, я ничего не казал просто. Я читаю комменты. А. Сделай старый формат, на нем хоть не было траблов, и все годно шло. Ну, а при чем тут... Меня нормально чувать, напишите. Слышно? Я тебя Ну. слышу хорошо, но не вижу. Вось, На я трансляции. Вот щас добро тебе чувать. На трансляции я тебя не вижу. Не, все есть. Вот, все есть. Ну вот, тебе пишут, тебя плохо слышно, но не ведаю, ці варта працягваць, ці не. Сябры, калі немагчыма слухаць, ну не ведаю там. Вот, щас нормально со звуком пишут. Ну, тады працягваем. Ну, і зараз колькі зарабляе беларус, конкретно Новікаў, на гэтым грузавіке? Калі не Я секрет. с Нового года я на новой фирме. Вот, небольшая. 4 машины, поляк амбициозный, молодой. И я тебе скажу, что некие заробкі за студзень было 5200, за люты 6200. Вось, а за люты яшчэ не, За не сакавік. атрымліваў. За сакавік. А, за сакавік, да, за сакавік яшчэ не атрымліваў. Ну, а І колькі праца ты такая. А? І кажы, кажы, какая праца? Я хацеў запытацца пра працу. Колькі Праца часоў на такая. гадзін? Не, ну, я в панядзелак з'ехаў ці ў нядзелю ў ноч. І толькі ў пятніцу вяртаюся. Вот, вазіў кантэйнеры, а цяпер каля паўмесяца нешта там стала у працадаўцы. Ад кантэйнераў ён адказаўся. Взяў недзе два такіх з-пад плота прыцэпа, шторы і сборные грузы и по Польше. Могу в 3 местах загрузиться и в 3 местах разгрузиться. Вот, соответственно, места доехать бывают такие в деревне глухой, там надо маневрировать задом, большой прицеп и всё остальное. Ну, такая сложная, аж вспотеешь, работа. Вот, ну, зато уже не как раньше работал по месту тут, по Труймясту, порты и логистические центры в основном, а уже по Польше, конкретные там фирмы, частные лица, разные грузы. Вот, разные места, разная природа, разные люди. Не, ну понятно, но у цябе сем'я, ты ў эміграцыі, тут как бы залежыць грошы, і і ты зараз назваў, шчыра кажучы, такую, ну, заробак так сабе, 6 тысяч, ну, это калі б на паўстаўкі працаваць, ну, тады, можа, нармалёва. Но ты ж, колькі ты працуеш на дзень? Ты кажаш, я Дзень, поехал, я ну хотел в поне я поехал в панядзелак і вярнуўся да хаты. Я зразумеў, зразумеў, Серега, пра што ты. Есть это самое, режим кіроўца, который прописаны, который кіроўцы все ведаюць і павінны блюсці. Это 9 часов езды за стерном, 9 часов, ну, можно и 10 у сутки. Вот. І потым 9-11 часов адпачынку. Понятно. А скажы, калі ласка, у параўнанні паляк таксама б столько зарабляў бы? Ну, я, шчыра кажучы, Не. сумняваюся. Ну, Не. 6 тысяч, ну, это вообще как бы, ну, самый такой низ. Однозначно, однозначно не, потому что я спачатку ездзіў с адным прыцэпам, а паявіўся 2 дні назад таму, ну, грубо кажучы, паляк. Ён забраў мой болей лепшы прыцэп. Я не зразумеў нават, што да чаго. Я прыехаў заладаваны, загружаны ДСП из Подольщина. Вось. И меня на базе перекинули прицепы. Я поехал загружаться ў новое место на 3 точки в розных местах. Вот. А потым на 3 места разгружаться. И под Варшавой, вот у пятницу я был, выгружаўся, там азербайджанцы, 5 мест. Это половое покрытие с Китая. 5 палет больших. Вот. Я стал распранать фиранку, свою шторы, и там столько повылазило, ну, стан прицепа такие, что просто, просто, просто. А потом загрузка была арматурой, надо было дах снимать. Вот. И там опять проблема. Кронштейны адломанные, стойки газовые не трымаюць заднюю частку. Вот. Добра, я яшчэ такі хлопец спартовы, ну, вот справіўся, загрузіўся. Ну, ось, але, ну і умовы по машине. Не укомплектована до конца, то есть патрэбна там шланг на подкачку, такое, домкрат, ключи еле-еле там выцягніў у этого самого працадаўца. Разумееш, калі будзе паспорт на руках ці легальныя документы, а не это свидетельство иностранца, то перспективы добрыя такія. То Ось, бок ты і па хочаш Еўропе сказаць, паехаць. што праз адсутнасць легалізацыі ты церпіш, ну, типа, так назовем, дыскрымінацыйна, так? То бок, ну, то бок табой Я карыст открыто скажу, так, это есть. Я еще больше скажу, потому что księgowe — это кадровики, бухгалтеры, расчетчики или как они тут в Польше идут, они многие не знают вообще положение вот по иностранцам, про этот дазвол да працы, что такое международная ахова, чего они ждут, а где ваш паспорт. Вот, это долго приходится тлумачыць. Але ж справіўся, спраўляўся. Таму што, сам разумееш, порты — это рэжымныя аб'екты. І нягледзячы на расійскае абывацельства, служба бяспекі мяне дапускае да перавозкі і да ўезда, выезда. Ось. А што датычыцца працы самой, то знайсці з працадаўцамі, таму што многа я зрабіў рэзюме, CV, як у Польшчы, так? На многія фірмы адпраўляў, спаткаўся з многімі працадаўцамі, размаўляў, і яны проста не ведаюць, што з табой рабіць. Хлопец ты, напэўна, і неблагі, і это самае, і прафесіянал сваёй справы, а ось юрыдычная частка, асабліва у сэнсе санкцый процірасійскіх і ўсё астатняе, то А ты одни грамадзянін боятся, другие а ты грамадзянін Расеі, так? Ну так. Потому что беларускі від на жыхарства мяне лішылі. Ну, пры дэпартацыі. Хаця ўжо дакументы былі ў стане атрымання, ну, вяртання беларускага грамадзянства па нараджэнню. У мяне все бацькі в Беларусі. Я радзіўся там, жыў до 16 год, потым у 93 годзе вяртаўся на год, потым у 13 году павярнуўся канчаткова. Ну, то бишь мяне з Расеяй, калі чо трымае, дык это старыя знакомыя, дзеці, всё. Што самае Не складанае вось у гэтай працы тваёй? Ну, блин, плохая У гэтай машина, працы? плохой прицеп, поляки забрали второй прицеп, ездишь там, 9 часов, ночуешь непонятно где там на гэтых стоянках, да? Ну, кад ты ж ездишь там не за 100 километров, ты ж ездишь по всей Польше, правильно? На Ну загрузке. так. Ну. Ну, што самае Самае цяжкае? цяжкае? Не знаю, Сергей. Як для мяне, я хлопец вясковы. Зразумееш, вясковы, вайсковы. І цяжкасці ў мяне неяк так, ну, але паскардзіцца нават і не магу на што, на працу. Яна мне падабаецца. Я калі малым быў, я марыў стаць дальнобойщиком. Але ў апошні момент, у апошні момант бацька настроіў мяне на вайсковую гэту сцязю. На вайсковы шлях. І таму я і паступаў у аўтамабільнае. І таму мне это ўсё блізка і знаёма. Я не ведаю ніяк. І таму, ну, единственное, што такія моманты недавер з працадаўцы. Калі ў аднаго папярэдняга я працаваў, у мяне на руках былі карткі топліўныя, когда надо заправиться, я танкаваўся, ехаў поўны бак, і ніякіх пытанняў не было, ніякага там ні крадзяжу ці недаверу. Запчасткі там купіць, калі нешта неабходнае, таксама другая картка была. А ў гэтым выпадку вот цяпер, калі працую там, я ж калі ехаў вот як у тваім накірунку туды яшчэ пад Чэхію, то магу 2 разы запраўляцца, таму што і ні разу мне не патлумачыў, з якога гэта ражна так ён трасецца. Ось, ну, такія моманты. Чыста прафесійныя. Ось. Ну, а Карацей, самае галоўнае. Да. не-не-не, я просто, может, там табе перабіў, я думал, ты уже скончыў. Мне Не-не, в этой ніякіх теме, ну, в этой теме шмат ніякіх цяжкасцяў. беларусаў шмат працуе, да, у гэтай тэме. Да, Ну, да, хорошо, і, так. ну, каб было зразумела ўсім эмігрантам, беларусам, неважно, палітычным, не палітычным, да, то бок, калі у прафесіянала, кіроўцы ёсць легальныя дакументы, чоткія, то ён мае добрыя шансы нормально зарабляць. А нормально это сколько? Ой, то это ўсё залежыць ад фірмы, залежыць Плюс-минус, ад плюс-минус, плюс-минус. Плюс-мінус? Конечно. Плюс-мінус. Я вот бяру я для сябе гэта ад 8 тысяч, вот тут па Польшы працуючы. Ад 8 тысяч. Ад 8 тысяч. Калі паедзеш на Скандынавію ці далей Европу, то 11-12 як мінімум. 3 косаря. Ну, я думаю, что да, нормально. Нормально. И ты, Ну, я ну тебе скажу, я тебе так па таямніцы скажу. Друг ёсць таксама з ваеннай школы, літовец сам. Ён 90 89 годзе кінуў училище наше, вот, потому что Літва незалежнасць здабывала. Обрела, обрела. Да, обрела, да. Бацькі ему Обрела. сказали: Кидай эту Россию, кидай училище и всё". Он мне говорит, что, ну, он жалеет о том, что не доучился и всё остальное, но тем не менее, и он тогда в де начале 90-х з'ехаў на Нямеччыну, уже немец юрыдычна по паспарту, і ён там атрымлівае, такой же працай займаецца, як і я. Вось, на нямецкай фірме. І язык нямецкі дакладна не ведае там. Ну, атрымлівае 4200, 4600. 4200, Вось, 4600. да, Ну, нормально. да, это вот для параўнання я тебе скажу, вось. З тым, што атрымліваем тут. Я тебе А у сразу ц скажу, что тут используют украинцев, белорусов и всех остальных, там, индусов, малайцев, як дармовую силу. Однозначно, з тым, што, ну, не ўсе ведаюць, не ўсе маюць досвед некага такого юрыдычнае знанне, як з працадаўцам размаўляць з пазіцыі закону. Ось, потому что я свайго этого працадаўцу трохі так у рамкі стаўлю в плане того, что на пальцах растлумачваю яму, што ёсць такая польская інспекцыя працы, што ёсць кодекс працоўны, дзе там всё расписано. Иногда с интернета ему там на WhatsApp скидываю распечатки, ну, где он, грубо говоря, не прав. На следующий день он таки ручкается, улыбается, по плечу хлопает, всё такое. Это, як тебе сказать, працоўныя моманты. І ў кожнага сітуацыя на кожнай фірме яна розная. Ну, это Ось, стала, зразумела. напэўна. А? Это зразумела, кажу, так, что везде Ну, стала по-рознаму. стала лепей у плане таго, што заканадаўства еўрапейскае, ну, яно з абараняе кіроўцаў, напрыклад, але не з таго, што яны там кіроўцаў там любяць і ўсё астатняе, а ў плане бяспекі на дарогах. Таму што не адпачыўшы, цяжкая машына, і яшчэ якія там бытавыя умовы, перапрацоўка, езда без тахографа. Многія такія выпадкі, ў асноўным, вот статыстыка ідзе, калі выпадкі на дарогах страшныя, вось, то толькі па гэтай з гэтай прычыны. Вось, наркаманія, алкагалізм, тое самае. Тут вот у прошлым годзе тут на Троімясце выпадак вялікі быў, пад наркатой малады кіроўца сабраў там 5 ці 7 этих асабовак, грузовика 3, и загорелось это всё дело. Загінулі нулыя былі і Страшная. Вось. А у цябе в Польше не было Таму выпадков? Не. Прыходили, я тебе скажу, калі я адседзеў. Не-не-не-не-не-не. А, приходили мандаты с Германии. Несоблюдение дистанции. И да, несоблюдение дистанции, там в сторону Дании там ехал, контейнер из Польши вез. С этими самыми. И я тебе скажу, что там вялікі час прыйшоў. Вялікі час прыйшоў. Я связался с этим отделом, который занимается штрафами в Германии, написал. Тады ситуация там напружаная такое, там будоўлі на дароге, напружаная праца. Вось, движение, рух такі інтэнсіўны. І там цяжка соблюдать эту дистанцию, потому что вось. І это всё напісаў, адпісаў, пакаяўся ва ўсём, што менавіта, напэўна, я так і зрабіў, што нешта я, ну, не даглядзеў, прашу выбачэння. Калі нету магчымасці спісаць там это всё дело, закрыть глаза и мяне тока пальчиком пожурить, то што ж зробіць, будем платить. И мне пришел отказ. Изучив дорожную ситуацию, вот, оценив все за и против, ну, я так-то на пальцах рассказываю, вот, мы ваше это самое аннулируем, ваши штрафные эти самые, и просим впредь быть внимательны на дороге. Ну, и в 3 словах. Слухай, раскажы всё ж такі яшчэ пра сваё жыццё, пра, ну, пра сямейнае жыццё. На што вы траціце грошы? То бок, працуеш ты адзін, кватэра адымае палавіну. Ну, на што? Ну, на дачку ідзе, таму што трэба, ну, в школу её там. Ну, вось проста колькі вы траціце? То бок ты зарабляеш 6, хватает іх, не хапае? Не, мне ў гэтым сэнсе, ну, плюс яшчэ пособие ж, это самое, выплата с отдела миграции 1800. Вот добавляй к этому. 1800, На окей. кожнага. Слухай, Да. а яны ж нібыта на Не-не-не, ко на не в на день, в кожна месяц. Да, понятно. Ну, они яны ж еще на дзіцёнка платят, так, 200 баксов? Не? Ну, пособие не-не-не-не-не, вот это 800 плюс зусовские. Пособие на ребенка, да. Да, то есть 1800 плюс 800 — это получается Да. 2 2400 и плюс твои. А, ну, получается, ну, нормально более-менее там, более-менее. Ну, получается, не шикуем. Машина есть, вот обслуживаем, да ремонтируем. Старенький, 11-го года "Пежо". Вот. Ж жонка на ім ездзіць. Таму я з ведаеш што, мне прасцей, потому что я ўсе грошы, у мяне асабістага конта няма ў банке, таму што, ну, немагчыма адкрыць. Вот. І жонкі блакавалі, тут былі. Вось. Але я ўсе грошы аддаю ей. И когда надо, я попрошу и Я не, мне не Андрей, я отказывают. понял, я понял, ты подкаблучник, да? Практически, да. Ну, И совсем как я. счастлив в этом. Не, я ж нічога не кажу, я так прыкальнуўся, прыкальнуўся. Добра, а, Не. тогда окей, жонкі нешта удаецца адкладваць з тваіх, ну, з заробках вашых, з грошаў? Ну, тут когда новой зарплаты и когда яна там плануе нешта такое. Ну, што патрэбна для сям'і. Ну, слухай, а вот вы ходзіце, напрыклад, у кіно, на канцэрт там Сердючки скоро будет, Не. Не. Нет? А як вы бавіце час? Ну, напрыклад, ты, дочка, жонка, вось у вас вольны дзень. Вот сегодня, учора был вольны дзень. О, ну, напрыклад, куда вы Вольны ходзіце, куда? дзень? Да, за грыбамі там ці Ну на рыбалку. Да. Ну, я не ведаю. Не, не, я рыбак-охотник, але тут пока нема легалізацыі, пока няма цвёрдай глебы под ногами, я свае хотелки все засунул в одно место. Вось, бавім час, шпацыр, природа красивая, мора. Рядышком грибы, ягоды. А теперь возле дома тут вот 50 метров лес, и по прошлому году черники было, во, грибы были. Вот. А так любим на природу поехать, невядомыя мясціны дзе. То есть садитесь в По вашу ваш садитесь в ваш старенький "Пежо", купляете шашлыки, бяроце грыль и едете на Джека? Так, так, Ну так. Ёсць тут мест паўно. Вот пад Вихерово ёсць пляцоўкі такія ў лясу, дзе там беседочки, агнявішча, кастрышча. Збіраюцца людзі, палякі, моладзь всякая. Вось і але, знаешь, шумных таких компаний я не сказать, что с земляками где-то пересекаемся, тоже не. Белорусы кожны сам з сабой. Украінцы болей не камунікуюць паміж сабой. На калектыўныя там п'янкі, шашлыкі выязджаюць і ўсё астатняе. Ось. Ну, я тебе скажу, што калі не было працы такой вот, як я на машыну сеў, я працаваў механікам. Вот, у украінцаў по тэхніке, па рознай. Вот, па украінцаў і камунікаваў. І праца такая, выматывала, цэлы дзень на нагах. Постоянно, вось, і не знаю. Як на машыне мне кажется, што лягчэй. Ось. Ну і сам сабе можаш спланаваць дзень, исходя из задания, якое табе далі, што дзе ўзяць, куды отвезти, як это отвезти, як распланаваць свой час, час езды, час адпачынку. Вот. Ну и опять же. Ось таму не, в театры не ходим, в кино тоже не неяк. По магазинам шопиться я не асабліва люблю. Гэта ўсё сваёй палавінке давяряю. Вось, яна на гэты конт у мяне умница. Мало того, что красавица. Ну, понятно, это Вот понятно. поэтому Поэтому да. Слухай, а чаго вось цябе, ну, я паколькі ты ж вымушана з'ехаў, наколькі я разумею, то бок ты не хацеў з'язджаць. Да. Чаго цябе, вось так найбольш не хапае беларускага, какога, можа, паха, можа, какой-нибудь вкусняги? Калі ты вось, напрыклад, думаеш: "Эх, блин, взять бы щас сгущеночки рогачевской, как в тюряге, на хлебушек типа накинуть с У чайком". нас Что-нибудь, ну, ты понял, что я с ностальжи. Я разумею, разумею. Не, не, Сергей, это самое, у нас Глубоцкое там побок. Я ж до Глубокого мне 13 километров было, дзе я жыў раней. Чего не хватае, я не ведаю. Я замену у этом, у прыродзе ищу. Лес, як в Беларусі, нават балоты, нават журавіны ёсць тут. Такое. А чё не хватае? Ну, бацькоў не хватае, которых бы яшчэ увидел, стариков. Не хватае. Вось. Напэўна, так. Таму што, ну, і то гэта такое пытанне, сам ведаеш. Я трохі цынік у плане камунікацыі з людзьмі, в плане того, что слёзки вытирать перад бярозкамі там ці яшчэ што. Таму што, ну, з малога ўзросту, з 16 гадоў як з'ехаў і матаўся па вялікай этой Савецкаму Саюзу. Вось таму, видно, сваё это самое, адбітак свой зрабіла это ўсё жыццё. А так не знаю, мне хватае хапае сям'і, жонкі, дочкі. Вот так. Я вот, Ну і ведаеш, выйду так в і лес, калі подойду до бярозкі, абдыму её и кажу: "Здравствуй, бярозонька моя". Подойду к сосенке, абдыму сосенку и плачу, и кажу: "Сосенка моя белорусская". Не, я жартую. Я Просто цябе ты мне разумею. нагадал гэты жарцік, нагадал мне. Вось, ну Я цябе слухай. разумею, не, я А ты, хочется. домой думаеш павяртацца, калі зложыцца, ці ўжо тут застанешся? Ну, ты ж Я подкаблучник как бы. Что твоя жонка говорит? У меня жонка тогда тоже подкаблучница. Вот, и она кажа, што як табе лепей, так і ей. Не, я адразу павяртацца хацеў. І я мысліў, і надзея была такая, і упэўнены быў у 20-м году, што всё это кончится, як патрэбна кончыцца. Таму што, знаешь, я ж в глушы, гэта ж не Брэст, не Кобрын там, вялікія гарады, блин, а я ў такім захалусці там жыў, прыехаўшы на радзіму, і всё это збоку глядзеў, як людзі выжываюць. Знаешь, я табе такі выпадак скажу. Я ў 93 году в Арапаеве працаваў этим механікам. Ну, перед ад'ездам на Дальний Усход, назад тады, дзе вучыўся. Механікам былы. Совместное прадпрыемства было з немцамі. Крыжы рабілі дубовыя, з Рэчыцы прывозілі доски. Немцы прыцянулі сваё оборудование. 2 ці 3 хлопцы немцы. Я вот тады па-нямецкі там практыкаваўся даволі такі неблага. Вось. І они прыцягвалі гуманітарку. Ну, директор там разумела, там сабе машыну, брату машыну, жонке машыну, всё такое. Вось. А ўсім работягам, што там працавалі, сталяры, маляры, дрэваапрацоўшчыкі, вось, прыцянулі 2 грузавіка гуманітаркі ці грузавік гуманітаркі, як это вот тут секонд-хенд збіраюць, стаяць гэтыя шыфанеры металёвыя на этой самой, на вуліцы. Вот, секонд-хенд. И это привезли, и в актовом зале, калі ты разумееш, это всё ў кучу скинули. Скинули всё ў кучу пасярод зала, и после смены, каля 5 гадоў, ой, 5 часоў вечара смена скончылася, і жанчыны, маладыя, старыя там пачулі ж гэта ўсё, заходзілі туды, і вот всё гэта вот так вот варашылі, там і бялізна, і ніжняя бялізна, і жаночая, і мужская, і гэта ўсё, і начали друг у друга вырывать там такое: "Гэта маё, это твоё". Мяне так это всё, блин, это самое перекосило мне. І я вот павярнуўся на этот самый у 13 годзе. Вось, жыў Беларусі, дык амаль жа нічога не памянялася. І ў разуменні ў людскім тое самае. Дзе-небудзь халяву нейкую там, каб нехта хто што даў, блин. Не каб свае правы адстаяць там і патрабаваць таго, што, ну, чалавекам звацца, блин. Вот. Асабліва была сустрэча тут у Гданьску з Латушкай. Это ж там, блин. Это вот як райисполкомовского бонзу встречают, облепили, фотографироваться, на шею вешаться. Пал Палыч, блин. Это такое вот чинопочитание, это я по-российску скажу, блин. Это до брыдкости, блин. Ну и тому, знаешь, на чужбине радзіму не знойдзеш. Гэта так. Ну, давай не будзем пра гэтых латушак, а то, ведаеш, я і так как бы праслыў як этот хейтер, да. Я просто хачу просто размаўляць, вось ведаеш, з людзьмі, пусть яны другім людзям распавядаюць пра жыццё за мяжой, як яны уладкаваліся. Ёсць грустныя маменты, ну, скажем, грустныя моманты. Вось. Няма, то тоже добра, таму што ты ж сам ведаеш, што Бог любіць, не любіць уныние, уныние там страшны грэх. Вось. Ну, а зараз, сябры, напрыканцы эфира у нас будет наша любимая рубрика і рубрика аднаго нашага тут гостя. Вот Вожык Патрыёт акурат такі піша. Вожык Патрыёт. Ты ведаеш Вожыка Патрыёта? Андрей? Не, ну, я ведаю, пра каго ідзе размова, і, напэўна, мне дакладна сказалі, хто это ёсць. Ну, знаешь, я такіх халуямі называю. Не, ну навошта? Ён тут с нами ў чаце, ну навошта? Ну, чалавек, пусть будет. Ладно, давай Гэта почитаем, бо. Почитаем чат. Я просто зрабіў рубрыку, мне падабаецца. Вось. Ну, у нас Вожык Патрыёт, я чытаю ўсе каментары. Ну, не только твои, как Лукашук Будземо. чытае. Так. Зараз пераходзім да, чытаю, Андрэй, чытаю чацік. Ёсць тут пару пытанняў да Давай, давай. цябе. Да цябе ёсць пару пытаннічкаў, і будзем закругляцца. Так, добрый вечар. Я таксама чат открою, ну. Да, смотришь, да? Так, так, звук, гук терпимо. Окей, Андрей, так, тут нічога, нічога, нічога. Володя в Минске сам живет и пишет, что дорого, не знаю, это не к нам, видишь, тут между собой. Так, чаму дорого? Я ў Беластоку столькі плачу, 53 квадрата, правда. Ну, то есть человек с Белостока снимает квартиру за 3200, если с медиумами, как ты казаў, 53 квадрата. Ну и ремонт так себе. Мгм. Так, у гости, так. Гданьск — приморский туристический город. Возможно, из-за этого цены такие. Ну, блин, так а во Вроцлаве тоже цены вообще капец, блин. Ну, я-то, конечно, нет. Я вось скажу, сябры, что я здымаю кавалерашку свою, 30 квадратулек, 30 квадратулек, все там, душ, ванна, в смысле ванна, кухня, 1000 и плюс медиа. Ну, ремонт просто, ну, не то, что там трешак, Трешакович. Ну, ведаеце, таму, хто сядзеў у турме, ну, может быть, хорошо. Ну, неплохо. Так, Wi-Fi трэба, гук добры, мало. Добавь, я думал, ставка у кіроўцы от 80 до 130 евро в сутки. Разбиваешь? Нет? Нема такого, да? Не-не-не, я разумею, могу патлумачыць по этой ставке. На розных фірмах, асабліва калі по месту, по Польшчы, то хто як. Калі все, конечно, хочуць кіроўцы, каб ставка была і паболей, то і 500 500 злотых, хто по Европе ездзе, на Скандинавию. Асабліва, когда, як это называется? Б2Б. То бишь ты на себя как бы оформляешь бизнес и участвуешь на подряде в фирме, то больше там. Но ты сам платишь все налоги, ЗУСы там и все остальное. Вот. Те, которые ездят, любят ездить кіроўцам по ушам, то те сложно добиться нормального. Я, вот мой працадаўца три раза переписывал умову о працы, потому что я уже представление имею, как она выглядит, что там должно быть, что там павінна быть, как там расписано. Вот, разумееш? А он написал там на коленке такое, сам не понимая, наверное, что. Или с хитринкой тому, что. И здесь якобы сначала говорил от километра. Вот. Свыше 10 тысяч километров проезжаешь, там выше ставка. То есть это все, что пройдено, оплачивается выше. 80-83 гроша там, ну, то есть. Ну, короче, такого нет, да, Оля, вот как вот пишут. У тебя такого нет, карацей. Не, у меня такого нету, да. Это такое, и то не 80-82 там евро, а 90 уже надо брать, 95. А хорошие фирмы с хорошими этими самыми оборотами, маршрутами, ну и хорошие фирмы до 100, 105. Это ты вот уехал на каденцию и каждые сутки, включая выходные, если там хорошая фирма, то они тебе снимают гостиницу, ты в выходные положенный отдых межнедельный ты в гостинице отбываешь, а если нет, то в машине, на паркинге, ну, где придется. И тебе и за это тоже платят. Вот. И там Ясно. Вот твой коллега с Америки, Березовый рай, закинул 10 долларов. Донат. Дзякуй вялікі. Ой, Вадим, привет дзякуй. ему, коллеге. Вадим с Березы он, с Березы. Один, ну, там, ну, короче, звук попер, окей. Так, ставим лайки, сябры, да, ставим лайки, на 62 человека глядзіць. Ну, нармальны 50% лайкаў, ну, гэта даволі добра, дзякуй. Дзякуй за ўвагу. Калі яшчэ паставіце, будзе вельмі добра. А што, Светка і Палыч не дапамагаюць легалізацыяй? Сярожа праз месяц ужо ў США летаў. Ну, не праз месяц, мусіць, недзе пра два, но ён дзесьці праз тыдзень паехаў у Польшу. Там вось з Кабанавым ён здымаўся. Так, ну да, ну не все ж такие. Ну ж, это мы лошары, лошары выходили, невядома за што, а пацаны нормально как бы трымаюць кассу. Так, видишь, как оно так. Так. У Беларусі заробкі таксама невялікія ў гэтай сферы. Это толькі па статыстыцы вялікія. Так, зарплаты. Так, людям не до обнулений, они выживают в эмиграции. Ну, я не думаю, что все. Ну, тыя, хто поехали свядома і давно, і прыехалі, прывезлі грошы з сабой, кватэры, у них, можа, как бы и нормально. Но ўсё роўна, чужая старонка, сябры, это чужая старонка. Ось вам і браты палякі. Ну, это датычыцца тваіх пра ўзаемаадносіны з босамі. А какое максимальное время нахождения за баранкой в Польше у тракеров? Ну, ты казал 9 гадзін? А, ну, должно. Читайте это самое, режим 9. Работы водителя в интернете. 9 часов вождения, то есть 4,5 часа ты едешь, отдыхаешь 45 минут, едешь еще 4,5. Ну, это в идеале, в классике. Сам разумею, что так не бывает. Вот. Ну и нюансы там: 15 минут отстоял, потом 30 стоять, отдыхать можно. Вот. За сутки проехать ты можешь еще набавить час, когда ты 9 уже проехал в совокупности, вот, ты можешь еще отстоять 45 минут и проехать еще 10 час. Но это можно только 2 раза в неделю. Вот. И Мгм. Общий режим работы, потому что, ну, работа складывается, что у тебя не только за баранку уцепился и поехал, да? Она складывается: ты пришел, машину завел, обошел, колеса попинал, жидкости проверил, фары протер, бля, плюнул на этот самый, на сцепное устройство у меня. Я утрирую, так? Плюс загрузить, разгрузить, увязать груз, ожидать разгрузки, в пробке где-то тыркаешься, мыркаешься. И общий может быть 13 до 13 часов. Ой, до 15 часов максимально. 12 рабочее время, вождение плюс общие работы. И общее рабочее время в сутки может быть 15. То есть плюс 11 часов отдыха, вот тебе получается сутки водителя. Это я так, на пальцах, грубо, без всяких там нюансов и забабонов объясняю. Ну, бывает так, выматываешься, что просто уже павячэраць і няма сил, чайку, соку хлебанул и на боковую, и это самое, и нормально. Так, ён семьянин, а не подкаблучник. Так, жена не работает. Не, Да, жена не да, работает, ты сказал. мы Да мы слухай, с да мы Сергеем прикалываемся. Слушай, это прикол. Не мы надо к этому так Да, ставиться. мы Я с я Сергеем просто просто асабіста знаёмыя. Я быў у яго ў гасцях. Вот для гледачоў, слухачоў и просто земляков. Была оказия у меня, я ехал до чешской границы и останавливался во Вроцлаве. Не, на обратном накірунку. Надо было контейнер сдать, и экспедиторы меня протупили. У Контах Вроцлавских спачатку патрэбна было сдать, а потом переиграли в самом Вроцлаве. И там в таких этих самых чуть не проматерился. Вот. Там еле знайшоў и не паспеў у час працы дэпорту, где этот контейнерный терминал. Вот. И запаркаваўся. С Серегой быў на связи и быў яго дома. И так что я вельмі вельмі разумею, хто это такі. Вось. І таму я, напэўна, только з ім так і на сувязі з такіх, з незалежных СМІ. Таму што мне надо было апублічыць вот свой стан цяперашні. Амаль 3 гады в подвешенном состоянии, легалізацыі няма. Вот, с точки зрения защиты прав человека. Ну, ладно, я там, мне это, пакуты гэтыя, а сям'я, жонка з чаго? Вось. І спробы знайсці адмоўную сувязь з нашымі даже нават знаёмымі там журналістамі, землякамі з Глыбоччыны. Вось. Ніякай падтрымкі абсалютна. Ну ты ж разумееш, мяне адзін раз такі адказ на такі адказ нават быў, блин. Ну, конечно, я разумею. Ну, там пры белсатах, пры нехтах, пры свабодах у свой час. А калі ў июне, у чэрвені 20-го года там пиарились, конечно, мне. І наша гордасць, і наша гэта, першыя палітвязні, справа Тихановского. Ну, я к этому отношусь так, с улыбкой на лице, але ж беларус беларусу беларус, и национальная идея, и всё такое. Ну, это іншая Добра. размова і не Да. для сённяшняга эфіра. Ёжык Патрыот пишет: "Нешта квёла. Тое самае магутнае змаганне з рэжымам выглядае такім чынам". Божыка, мы не змагаемся с рэжымам. Мы просто живем и кантактуем адно с аднім. Пытаемся выстроить сувязі, гарызантальныя, таму што, надзеі на вяртанне няма. Вось, і мы ўжо разлічваем стаць грамадзянамі Польшы, каб ат ну, я за сябе кажу, прабач, я не кажу пра цябе, калі табе калі ты не думаеш. Э, п Многія беларусы хочуць стаць і грамадзянамі Літвы, Польшы, каб з цягам часу уплываць на выбары ў мясцовыя саветы. Вось, каб станавіцца часткай грамадства, прымаць удзел у палітычным жыцці, таму што нашы лідары, нашы СМИ, там, дзе ты пішаш свои гэтыя, или кто это вообще? Это, может, вообще Лукашук напишет там перед этим. Вот, мы не змагаемся, мы просто размаўляем. Размаўляем, бавім час. Вось. А з а Чаму? змагаюцца гэта Еўрарадыё, "Наша Ніва" змагаецца, "Зеркало" Ну, да. змагаецца. Ну, Вось. Сёння наша "Зерка" наша барацьба і напружаная праца. Да, а мы что? Мы ж просто маленькие люди. Как мы можем змагацца? Так, всё роўна хтосьці раўней. Так. А іншыя лашары 5 гадоў. Слухай, Вожык, ты, как бы, знаешь, ты пісаў бы лучше по теме. Мне табе не складана, это зачытваць. Ну, просто калі ты пішаш, ну, абы што, ну, навошта мне гэта? Понимаешь? Нармальныя пішы рэчы, пытанняў няма. Хай едзе к Змітру в Амерыку. А, к тракеру. К Змітру амерыканцу едзь в Амерыку. Не, а сэнс? Я павярнуцца хачу дамоў. Я А. я хачу павярнуцца домой. І я чамусьці я ўпэўнены, што мы это зробім. Не, Таму я в этом што не ну, упэўнены. я не буду расказваць, таму што я не аналітык я палітычны, таму што, ну, але маю свой досвед, маю свой розум і магу 2 плюс 2 злажыць і Слушай, Андрей, вось таму вось што глядзі, прыйшоў с і этот, Ёжык Патрыёт: "Прачытай маё пытанне". Я прачытаю без пытанняў. Что ты думаешь, что это у тебя, это твои пытанні зачытваюць, каб нармальныя пытанні не зачытваць? Так. Какое почитать? Про полковника или вось гэта сур'ёзна? Какое почитать, Ёжык? Кстати, да, Вожык, можешь прыйсці ко мне на стрым, давай паразмаўляем с тобой. Т п Напиши Дзе про полков ніколі этот Вожык? про не, про полковника ты хочаш пытанне задаць Андрэю? Я просто или вось тут про казака. Давай, скажи, я адно з двух, зачытаю, мне не складана. У нас з гэтым праблем нет, и гасцей я, не то, что я себе выбираю гасцей. Кто прыходит, я с тым размаўляю. Гэта там, я не раблю там цёплых ванн. Если б у меня люди задают пытання госцю, калі ласка, я задаю любыя пытання. Ну, такія, я маю Я в виду, готов адказаць на карэктна. любыя. Не, ну он кажа Я на что-то любыя гатоў. Ён что-то напісаў, я зараз не бачу. Ён там был палкоўнікам міліцыі, паліцыі. Чо О, Васіліна, дзякуй за данат, а я не забачыў. А вось пытанне: колькі ты гадоў работал міліцыянтам? І этот Вожык Патрыёт піша: Работал, работал, полковник милиции, и что тебя так Беларусь заинтересовала? Короче, колькі ты гадоў працаваў міліцыянтам? Ну, это в полиции уже, да, ты Значит, увольнялся? Не, я в полицию не пошел. Як там сказать, по моральным соображениям. Ну и система, я не приживался в системе. Як жыў, існаваў там толькі таму, што надо было працаваць. Мне праца спадабалася. Я, ну вот, в 93-м, 94-м году з'ехаў, калі Лукашенко выбралі, калі вот наглядзеўся, як эту гуманітарку там церабілі на Воропаевском доке. Вот. Ну, еще ж молоды был, знаешь, самолюбие и все остальное. Плюс офицер, отучился я добра. По выпуску сразу роту принял автомобильную, в Москве служил. То есть и люди в подчинении были, и все остальное. Ось. А звольніўся опять же из-за принциповой позиции, потому что калі я не это самое, не хаваю, потому что калі путч был в Москве, развал Союза, тогда все ж были непонятно в каком стане. Вот. В Москве там вообще кипиш стоял. И на собрании офицеров все такие, командир части, всем дам слово, все сказать. Ну, кто там постарейший, помудрейший, конечно, кто молчал, кто это. А я ж молодые, горячие, что мы присягу давали, надо защищать Советский Союз. Вот. Ну, через 2 месяца я уже уволенный был. Не, ну По ты, ты, вымышленной ты, гражданке. Андрей, Андрей, ты як Я, латушка. Я разумею, это, это Колькі гадоў, драматично. колькі, колькі гадоў ты служил в милиции, в российской, и все? С сентября 94 года по сентябрь 2011 года. Считайте. От 15. обыкновенного оперативника до. Потом хронологию расскажу для понимания. В уголовном розыске оперативник на земле, район был, самый криминальный, поселок и Кожуха, это в городе Уссурийске. Потом группа по грабежам, но там недолго, потому что забрали, перетащили в ГУБОП Приморский. Там до оперуполномоченного по особо важным делам. Но там отработал с 98 по Ну, 2001. 17, 17 гадоў уже подлічылі. Слухай, Так, календар. Ну, плюс, да. И плюс Плюс что? Войсковый стаж. А в армии сколько ты прослужил? Вместе с училищем 6 лет. 6 и 17. Слухай, я зачитаю уже этого вожыка патрыёта. Я не ведаю там, я направду не ведаю, что правда гэта ці не. Вось ён піша: подполковник российской полиции в отставке. Ёсць наўпроставыя фото со службы. Ён выйшаў на пенсію ў 50. Ну, не выходзяць на пенсію ў 50 простыя рабочыя. Ну, просто зачытаў, ну, не то, что, ну да, и показать ему, что зачытваю любые пытанні для гасцей заўсёды. Не, так я ушел на пенсию в 41 год. Потому что у Ну. меня были армейские, дальневосточные, там считается год за два. Это районы, приравненные к северу, Дальний Восток, самый Дальний Восток. То есть Мне ты до даже не в Японии там 600 50, не в километров. 50, не в 50, а в 41 ушел. 41 год, да, Всё, ушел. Плюс две командировки в Чечне, а там то же самое, день за три считался. Ну все, вот видишь, вожик патриот, на 9 лет раньше, чем ты думал. Ну, вот, может, если что-то есть, то еще пиши. Ну вот, уже кисляк начинает. Людей гасил при исполнении. Людей гасил при Каких людей? исполнении? Людей, которых Каких? затрымливал. Которых затрымливали. Физическую силу применял в соответствии с законом о милиции. Есть шрамы на руках от ножа. Оружие не применял по людям. Использовал, застрелил одну овчарку, которая бросилась на... А, две собаки. И одна в квартире там погрызла хозяина. Ну. Добра, добра, сябры. Ну, пытанні задаў. Час 15, мы ў эфіры. 73 чалавека нас зараз глядзіць. Дзякуй, што вы с нами. 36 лайкаў. Мэта 60. Ну, калі-небудзь мы ее дасягнем. Дзякуй вялікі, што вы с нами. Ну і я вельмі как бы таксама спадзяюся, што мы вернемся домой, но пакуль што мы тут. Что бы ты пожелал бы беларусам в эміграцыі? Беларусам? Так. Якім накірунку ці з якога боку? Я нават і до конца не разумею. Беларусы беларусамі оставаться, оставаться людьми, быть годными, годнасць сваю і сумленне не транжирить, не продавать ни за что, абсолютно ни за что. Не верить тем, кто вам сладко в уши заливая на Еврорадио. Не это самое, не бояться, потому что наша жизнь все равно заканчивается. И кто ты будешь в конце? Падалью или сумленным человеком с достоинством? Тоже много стоит. Ну и не просить. Опять же упирается в твою честь. Все, все як на Стараться быть зоне. самостоятельным. Но. И быть Ну, самостоятельным, быть самостоятельным. Я вообще удивляюсь, чтобы в Польше скулить и ныть о том, что нету работы. Я, Сергей, на твоем примере, блин. Если ты хочешь заниматься интересным и любимым делом, ты им занимаешься. Попутно ты снимаешься, попутно ты, я знаю, отучился. То точно так же, как и я, отучился на польских курсах, еще две специальности получил. Не зная, ну, грубо говоря, сертифицированного польского языка. Вот. И ныть, просить, там, побираться у байсоловцев, там, у этих самых дикпиковцев, которые на этом просто наживаются. Ну, Так, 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 я все, все, просто. все, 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 Андрей, Андрей. Давай у нас будет Ну, это мирная цепляет, передача. это то есть наше життя. Не, Спадар слухай, Сергей. я просто, я не то, что как бы, ну знаешь, я просто, я сам от себе стомился, понимаешь, что я Не, не, настолько. не, Сергей, Сергей, я выбачаюся, что я тебя перебью. Ну, понимаешь, купка людей, которые называют себя паспяховымі у сваім атачэнні, они себя называют паспяховымі, але пры гэтым паразитируют, як стервятники, на простых белорусах, Ну, ну, которые там по глупости, не по глупости, по своему сумлению вынуждены были съехать, которые там в 20-м поднялись, понимаешь? И это нас, ну, касается. Если мы хотим сделать горизонтальные связи, если мы хотим из себя что-то представлять, какую-то силу, хотя бы народ, нацию, да? И потом мы с чем возвращаться будем? Ну, вот пишут, со Не хочу Светой мы не вернуться. Я вернемся. вернусь. С кем? Со Светой? Ну, она кто? Кто ее воспринимает нормально, так адекватно? Я, Ну, я, я же с Тихановским был в 20-м и немножко успокоился, когда он сказал, что с Статкевичем познакомился тогда, и такие планы, там, детали стал рассказывать. Я немножко успокоился. Ну, военный же, блин, ну, в политике там, ну, оппозиционер. Военный же должен планов несколько иметь. Перед любой операцией провести хорошую рекогносцировку, подсчитать свои силы, возможности, танкоопасное направление рассчитать. А тут она вон она как вышла, так? Поэтому она Ну, технический кандидат ну, как вышло, так была. вышло. Как вышло, так Да, вышло. я. Давай развітвацца з гасцямі. Давай ты першы, а я яшчэ пару слоў скажу. Завтра дам анонсик, што ў нас завтра будзе. Вось, а табе вялікі дзякуй за то, што прыйшоў, то, што паразмаўляў с моими подписчиками. Хотел б сказать по-английски, но, блин, не выговорил. Субскрибиентами. Ось. Поспехаў табе, ўсяго найлепшага. Можа, калі яшчэ ўбачымся. Не, да мы с тобой убачимся Однозначно. Вот. Що дотичиться усіх присутніх, там, глядачі, слухачі, ну, давайте разом, блин, ё-моё. Ніхто не кричить об'єдновуватися, у кожного свої забабони. Вот. А консолидироваться надо. В любом случае надо поставить одну цель и к этой цели стремиться. Конечно, я на эту тему могу долго рассказать. Опыт приобрел с 20 года, с тюрьмы большой, и дотычно который грантовых всех этих подъедал. Я с многими, с некоторыми пересекался, фамилии не буду озвучивать, абсолютно. Вот, если надо, кто-то захочет, ради бога. Вот, мне скрывать нечего. Так же, как и мне нечем стесняться или соромиться за службу в милиции. И даже за командировки в Чечне, куда я ездил как мент. Вот, абсолютно. Я рабіў сваю працу. А криминал, он везде криминал. Вось, таму всем доброго. Трымайцеся. Все равно мы вернемся. Я знаю. Всё, дзякуй тады. Да пабачэння, спадар Андрэй, да пабачэння. Я яшчэ пару слоў скажу гледачам. Всем привет. Паважаныя сябры, Андрэй Новікаў, былы палітзняволены. Вы бачыце, што я намагаюся у апошні час, ну вось менавіта сёння першы дзень, рабіць вось такія праграмы пра людзей, якія жывуць так жа, як і я, в эміграцыі, так жа, як і многія з нас, проста каб яны распавядалі пра сваё жыццё, што ім удалося тут зрабіць, і чым яны жывуць, колькі зарабляюць, таму што, ну, шмат каму гэта інтарэсна. Гэта ж таксама можа паўплываць на сыграць для кагосьці там ролю, хтосьці камусьці падскажа, дзесьці можна там на работу устроиться там, вот. У меня там спрашивали про Скиндерева и про "Нашу Ниву". Я думаю, что мы там с вирусом будем разбирать и гэтую падзею не абойдзем стараной. Заўтра у меня будзе, шаноўныя спадары, Мікалай Вахаў, які працуе сантэхнікам. В Польшы ён жыве з 18 года. Ён был з пула Васіля Целагрэйкіна, таму я яго добра ведаю. Такі актыўны чалавек, но займаўся ён менавіта вот гэтай учил ГАИ хорошо работать вместе с Телогрейкиным, да. Вось ён будзе заўтра. Вось послезавтра будзе яшчэ адзін чалавек, а па ну, я вам уже скажу заўтра. Ну всё тады, жыве Беларусь, Божа, храні Амерыку. Дзякуй вялікі за вашы пытанні, за вашу актыўнасць, дзякуй вялікі за данаты. І я вельмі хачу, каб словы Новікава, которые я не вельмі веру, збыліся, і мы ўсё ж такі вярнуліся домой. Слава Украіне, niech żyje Polska. Ён не з офіса, ён з двароў, дзе жыццё гаворыць з намі. Сёння Пятрухін, заўтра кожны з нас. Пакуль працуе камера, праўда жыве ў нас. Жыве Беларусь!